Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Марыя Дзекан. Чым карысна казінае малако? Як навучыцца варыць сыры і ператварыць развядзенне коз у прыбытковы бізнес? Шукаць адказы на гэтае пытанне мы прыехалі ў Глыбоцкі раён. Гэтыя племянныя казлы – самы каштоўны здабытак гаспадароў аграсядзібы. Менавіта яны дапамагаюць палепшыць малочнасць і радавод статка. Пародзістых прыгажуноў на падворку 4. Адрозніваюцца яны не толькі афарбоўкай, але і характарам. Ёсць тут і вясёлы аганёк, і упарты белас. Когда я приехала в хозяйство, то я покупала козочку Зарину. Ко мне говорят, заберите козлика 4-месячного, а он был, вот такой по размеру, наверное. И я говорю, да зачем мне козлик, мне только козочка, у меня и денег нету, но они достаточно дорогие. А они такие говорят, ой, посмотрите хотя бы его. Я говорю, покажите. Они открывают вольер, выскакивает вот такой вот рыженький козлик, огненный. А я так присела, он кидается ко мне и прямо вот копыта на плечи, нос мне в ухо и начинает облизывать ухо и что-то мне шептать. Я вот так его обняла, говорю, я без него не уеду. И вот так вот у нас Мартин появился, да? Аксана Лашкевіч змяніла гарадскі шум на вясковую утульнасць 10 гадоў таму. Да гэтага невялікі домік на беразе возера выкарыстоўвалі з мужам як дачу. Першапачаткова вырашылі займацца звычайнай сельскай гаспадаркай. Завялі парсючкоў, трусаў, авечак і птушак рознага калібра. Неўзабаве з'явілася на падворку і першая каза. Да жыццярадаснай і цікаўнай мілкі гаспадыня прывязалася хутка. Казіны статак пачаў расці і праз некаторы час запоўніў увесь падворак. На данный момент у нас около 23-25 дойных, 13 это годовалые козочки, которые будут покрываться в этом году, и 11 голов молодняка этого года, которые у нас будут ждать покрытия до следующей осени. То есть они будут у нас так просто отдыхать еще. Козлов 4, козлы-производители. Заанінскія, альпійскія, чэшскія, нубійскія у аграсядзібе атрымалі прыпіску козы 4 парод. Аб рагатых прыгажунях тут клапоцяцца трапятліва і нястомна. Дойка выключна ручная, выпас штодзённы. Рацыён цалкам складаецца з натуральных прадуктаў, без камбікармоў і канцэнтратаў. В основном они едят траву, ветки. Это вот постоянный их корм. Выпас с 9 утра до 5 вечера. Летом это гораздо раньше начинается выпас. Они на подножном корму, что называется. То есть мы стараемся не кормить их концентратами. Комбикорм вообще не применяем. Единственное, чем кормим, это может быть овес, либо пшеничные отруби, либо какие-то овощи, то, что вот яблоки в основном такое. То есть мы стараемся придерживаться более природных кормов, которые животные ели бы в природе, если бы они жили где-то в лесу, в поле. Беласнежка, фея, карамелька, пушынка, ласуня і ніва. У кожнай козачкі уласнае імя. На свае мянушкі разумныя жывёлы адгукаюцца. Такая дысцыплінаванасць толькі ў радасць пастухам. Животные, конечно, послушные, контактные. Есть, конечно, как и в любом стаде, есть свои, так скажем, вожаки. Нет такого, что как в стаде коров, где-то там одна все время норовит куда-то влезть, что-то где-то. Нет, они все время рядышком в кучке. Куда бы ни шел я, позвал, все, они рядышком, даже где-то присел, они будут все время на виду. И они, конечно, очень любопытные, потому что где бы что бы ни происходило, все, уши наострили, смотрим, бежим, что-то поинтересоваться. Все время рядышком пытаются, даже вот когда идем либо на выпас, либо домой, все время как домашние такие собачки около ноги, притирочку. За трапяткую увагу і клопат козачкі шчодра адорваюць сваіх гаспадароў малаком. Кожная ў сярэднім дае па 3 літры. Гэта нават больш, чым на прамысловых фермах. Як вядома, казінае малако не толькі гіпаалергеннае, але і мае багаты пажыўны склад. Яно змяшчае вялікую колькасць вітамінаў, бялку казеіну, а таксама паляпшае працу страўнікава-кішачнага тракту, сэрца і сардэчна-сасудзістай сістэмы. Ва ўмелых руках вяскоўцаў карысны прадукт ператвараецца ў сапраўдны делікатэс – хатні сыр. За дзень у сыраварні могуць атрымаць да 18 кілаграмаў малочнага ласунку. Здесь 100 литров где-то.
Это, я надеюсь, что получится, 10 точно килограмм сыра, а может быть и 12. Это будет 50% корова-коза сыр, классический вариант, полутвердый сыр. Вот эта сыроварня на 150 литров вмещает молока. Та маленькая сыроварня на 25 литров. И сейчас у нас уже готовая есть сыроварня на 250 литров молока. И возможно, что будет еще одна на 250. Если мы все эти мощности будем задействовать, то 1,5 тонны сыра в месяц мы сможем получить. Некалькі гадоў таму сырнае жыццё ў аграсядзібе было сціплым. Спачатку гаспадары рыхтавалі малочны прадукт толькі для сябе, а калі малако палілося ракой, вытворчасць пашырылі. Пачалі з самага простага варыянту – плаўленага сыру. Неўзабаве Аксана вырашыла варыць больш цвёрдыя гатункі. Вучылася сама метадам спроб і памылак. Шукала інфармацыю ў інтэрнэце і ездзіла на навучальныя майстар-класы. Зараз у сядзібе гатуюць 15 відаў сыру. Аксана Лашкевіч варыць іх не толькі па вядомых рэцэптах, але і вынаходзіць свае, уносіць змены ў тэхналогію. Гэта не толькі знакамітыя гатункі, такія як брынза, мааздам, качота, гаўда, але і сыры з травой пажытніка, якія выспяваюць у лісці крапівы, фета, белпер, у чорным перцы або праванскіх травах, мяккі шэўр з травой або без дадаткаў. У будучыні гаспадыня плануе абзавесціся спецыяльным прэсам для гатавання цвёрдых сыроў, такіх як пармезан і чэддер. Есть сыры схожие по технологии, но немного разные добавки, разные закваски. Есть сыры, которые реально пришли к нам из других стран. Вот это вот швейцарский белпер, вот тут он в свежем виде. Вот это 3-годовалые шарики уже белпер, они вот такие как камень. Это швейцарский терочный сыр, который может храниться вот в таком виде годами. Когда-то давно наши бабушки, которые жили в деревне и коров годовали, да, они делали вот такие вот творожные шарики, но только эти с чесноком и с солью и обваленные в перце, а они делали просто творожные шарики, высушивали их на печке, и потом зимой, когда не было молока, вот эти вот шарики кушали. Дети очень часто любили такие вот такие присмаки были в деревнях у нас. Поэтому вот швейцарский белпер, он чем-то схож с нашими вот такими вот творожными шариками. Асаблівай папулярнасцю ў турыстаў карыстаецца кіпрскі халумі. Яго Аксана Лашкевіч гатуе на свой манер. Смажыць на павольным агні, дадае крыху мяты, а на стол падае з духмяным мёдам. Мне нравятся халуми, которые можно жарить. Вот это сыр с Кипра. Его готовят там в больших чинах. Бабушки вымешивают там молоко, тоже используется и козье молоко. И готовят его с мятой. Вот очень такой интересный сыр. Он не плавится, его варят, вот готовят его вот в таких формах мы делаем, потом нарезаем и в чане, в сыроварне мы его варим. Получается сыр, который потом складываем, и вот он остывает, вот такой вот халуми называется, да. А потом, когда его жаришь, он получается вот такой вот вкусный, он не плавится. Его можно кушать с медом, можно как бы с чем-то еще таким вот, с яичницей можно. Это такой сыр, он очень такой интересный по приготовлению, очень вкусный. Его обычно очень любят гости. Слава пра мясцовыя сыры разляцелася далёка за межы вёскі. Каб пакаштаваць хатні ласунак, у хролы завітваюць гурманы з усяго зямнога шара. Марыя і Олег прыехалі з Уладзівастока. Турысты запэўніваюць, 7000 кіламетраў не перашкода, калі гаворка ідзе пра карысны деликатес. Мы очень наслышаны про эти сыры, поэтому приехали специально сюда. У нас гастрономический тур. Нам только одно-второе принесли, и еще дополняется. Мне кажется, мы здесь надолго можем. Халуми. Халуми. С мятой. Самый не жареный даже халуми, самый-самый вкусный. Говорят, что самый вкусный будут шарики. Но шарики мы его еще не дошли.
Італія, Аўстралія, Ізраіль, ЗША. У дапандэмічныя часы ў беларускую глыбінку штогод прыязджалі некалькі соцень турыстаў. Бывалі тут нават паслы Францыі, Англіі і Германіі. Аднак нядаўна стрэлка турыстычнага компаса змяніла свой кірунак. У аграсядзібы ўсё часцей сталі завітваць беларускія вандроўцы. Каб паласавацца натуральным сырам, пасябраваць з ласкавымі козамі і проста пранікнуцца утульнай атмасферай глыбінкі. Некалькі гадоў таму краіна Мар стала часткай агратурыстычнага кластара Велесаў шлях. Кааператыў складаецца з 7 сядзіб. Кожная па-свойму унікальная. Падчас падарожжа турысты могуць пажыць у індзейскіх вігвамах, апусціцца на дно возера з аквалангам, адчуць сябе наезнікам альбо лучнікам, а таксама паспрабаваць далікатэсы і народныя стравы глыбоччыны. Але галоўнае, што можа даць чалавеку адпачынак на ўлонні беларускай прыроды, гэта гармонія і душэўны спакой. А што яшчэ трэба для шчасця?